Аднойчы ты зрабіў гэта, я прабачыў цябе, бо ты выратаваў мяне. Позірк Міхася стаў цяжкім, пагрозным. Калі ты яшчэ раз увойдзеш у мой пакой і дакранешся да яе, Марк, я дашлю цябе далёка. Зразумеў? Зразумеў, мой пан, месір. Марк нізка нахіліўся. Але ж я хачу, каб ты быў тут, побач са мной. Ты патрэбны мне і ёй. Вушы Міхася сталі тёплымі, позірк з мяккім светлым. Я разумею, як табе цяжка, як ты пакутуеш. Марк, ты ж ведаеш, так ачышчаецца твая душа. На ёй шмат грахоў, якія пакуль што не пускаюць цябе. Не дадавай да іх яшчэ адзін смяротны. Міхася стаў з лавы, падышоў да Марка і палажыў яму руку на плячо. Той палажыў на яго руку сваю, і на мгненне яны маўчалі. А потым Марк нахінуўся і крануў руку Міхася вуснамі. Прабач мяне, Господі. Ціха вымовіў ён. Прабачаю, Марк. Міхась хлопнуў яго па плячу і выйшаў. Па калідору раздаліся яго крокі і ішоў да сябе. Марк ураніў галаву на рукі і на імгненне заціх. Яго плечы дрыжэлі, але ж калі ён зняўся, яго твар быў спакойны і вочы сухімі. Ты патрэбны яму, і ты патрэбны ёй. Ціха вымовіў ён сам сабе, а потым зняў з цвіка кароткую рымскую плець з рымнямі, у якія былі ўплецены кавалкі жалеза. Мізерэре мэй дэус, мізерэре. Брызгі крыві афарбавалі стол і карты на ім, пракладаючы чырвоны шлях на ўсход. Ён біў сябе і ўяўляў яе на ложку, аголеную, пакрытую крывападцёкамі, такую слабую і тонкую, бездапаможную, адну ў пустым пакоі, адурманеную, бо ў сне. Яе душа блукала ў бездунях, зразумеў ён, і там яна шукала яго. Ён жа прыйшоў да яе, як таць уначы, як вор. Яго каханне было злачынным, грэшным. Гэта была пажаднасць, бо ён прагнуў яе цела. Ён хацеў, каб гэты сняки на яе скоро пакінуў ён. Ён уяўляў яе пад сабой, яе слабы ускрык, яе стогны. Ён думаў, што ён бы быў больш пяшчотным, але ж сапраўды ён бы быў такім жа.